пастанаўляеш пакінуць Беларусь, пенсіі не атрымаеш. Цяпер гэткае правіла будзе датычыць былых сілавікоў. Адпаведна законапраект ухваліў Савет Рэспублікі. У эфіры «Аб'ектыў» з вами Юлія Лабанова. Вітаю і сёння ў выданні. Чацвёрты дзень народзінаў у няволі. Нобелеўскаму лаўрэату і праваабаронцу Алесю Бяляцкаму 62. Моцны стрыжань у гэтым чалавеку. І вось гэты стрыжань трымаў яго і трымае зараз. Вось таму ён і праходзіць праз усе гэтыя выпрабаванні з годнасцю. Дэмакратычныя сілы і прадстаўнікі Лукашэнкі на Генеральнай асамблеі ААН. Лукашенко спрабуе, безумоўна, замарозіць сітуацыю ў рэпрэсіях з тысячамі палітвязняў і закідвае захаду месседжу, маўляў, прыміце мяне такім, як ёсць, палюбіце мяне дыктатарам. Пасля працяглага росту зніжэння на 14 рублёў. Ці чакаць яшчэ змяншэння заробкаў у Беларусі? Вось такі ненатуральны рост праводзіць да перагрэву эканомікі, і таму мы хутчэй павінны лічыць месяцы, у якіх адбудзецца нейкі такі эканамічны разрыў. 62 гады Алесе Бяляцкаму. Заснавальнік і кіраўнік праваабарончага цэнтру «Вясна». Нобелеўскі лаўрэат адзначае дзень народзінаў у зняволенні 4-й раз запар. На падтрыманне палітвязняў у шэрагу еўрапейскіх гарадоў прайшлі акцыі. Пра салідарнасць і прычыны, праз якія рэжым Лукашэнкі трымае выдатнага беларуса за кратамі, Ірына Дарафійчук. Алесь Бяляцкі, нобелеўскі лаўрэат міру, сядзіць за свае перакананні, гэта вязень сумлення. Акцыя, прымеркаваная да 62-го дня народзінаў Алеся Бяляцкага, у Вільні адбылася побач з амбасадай Рэспублікі Беларусь. Выказаць салідарнасць са зняволеным праваабаронцам прыйшлі некалькі дзесяткаў асобаў, найперш ягоныя калегі. Мы разумеем тое, што трэба звяртаць увагу на Алеся Бяляцкага, таму яшчэ, што яму ўжо 62 гады, і ён сапраўды утрымліваецца ў вельмі жудасным месцы, і сапраўды невядома, чым гэта скончыцца. Я вельмі спадзяюся на тое, што гэта скончыцца добра. Але я разумею, што калі мы не будзем рабіць нейкія захады, заклікаць іншыя дзяржавы, дэмакратычную супольнасць, рабіць нейкія захады, то сапраўды гэта ўсё можа скончыцца вельмі балюча. У амбасаду Рэспублікі Беларусь у Бельгіі удзельнікі акцыі ў Брусэлі перадалі адмысловую петыцыю. Больш за 82 тысячы падпісантаў з усяго свету заклікаюць лукашэнкаўскі рэжым неадкладна і безумоўна вызваліць Алеся Бяляцкага і яшчэ больш за 1300 палітвязняў. Нам важна, каб рэжым Лукашэнкі ведаў, што мы надалей не адмовімся ад змагання за правы чалавека. Сёння ў Еўропе 21-га стагоддзя няма месца для дыктатуры, няма месца для кагосьці такога, як Лукашенка, для рэжыму, які ўтрымлівае бяспраўна сваіх людзей у зняволенні. Сёння 7-й дзень народзінаў, які Алесь Бяляцкі вымушаны сустрэць у зняволенні, і 4-е ягонае свята ў няволі запар. Агулам жа за актыўную грамадскую і праваабарончую дзейнасць яго прыцягвалі да судовай адказнасці больш за 20 разоў. Я ўсё жыццё займаўся дзейнасцю на перабудову Беларусі, на незалежную дэмакратычную Беларусь. У ліпені 2021 года яго чарговы раз затрымалі разам з Валянцінам Стэфановічам і Уладзімірам Лапковічам у гэтак званай справе «Вясны» за праваабарончую дзейнасць. Летась у сакавіку ў судзе Ленінскага району сталіцы Марына Запаснік прызначыла яму 10 гадоў зняволення ва ўмовах узмоцненага рэжыму. У апошнім слове Алесь Бяляцкі казаў не пра сябе. Трэба распачаць шырокі грамадскі дыялог, накіраваны на нацыянальнае прымірэнне. Як гэта не цяжка здавалася камусь яму пайсці на гэта. З моманту арышту Алесь Бяляцкі мае вельмі абмежаваныя кантакты з вонкавым светам. На яго накладаюць спагнанні, змяшчаюць у штрафныя изалятары памяшкання камернага тыпу. Палітвязень не атрымлівае карэспандэнцыі ад сваякоў і сяброў, яму немагчыма перадаць нават неабходныя лекі. Моцны стрыжань у гэтым чалавеку. І вось гэты стрыжань трымаў яго і трымае зараз. Вось таму ён і праходзіць праз усе гэтыя выпрабаванні з годнасцю. За 2,5 дзесяцігоддзі праваабарончай дзейнасці Алесь Бяляцкі атрымаў шэраг прэстыжных міжнародных прэміяў і ўзнагародаў. У 2022 годзе яго ўганаравалі Нобелеўскаю прэміяй міру. Гэтую ўзнагароду атрымлівалі жонка і паплечнікі праваабаронцы. На жаль, ён не можа прыняць ўзнагароду асабіста. Ён за кратамі
у Беларуси. Праваабарончы цэнтр «Вясна» заклікае тых, каму гэта бяспечна, далучыцца сёння да флешмобу. Олесь, нам тебе не хапае. Олесь, мы тебе чакаем на волі. Жыве Беларусь. Яшчэ ёсць час запусціць у сваіх сацыяльных сетках супольнае фота з Алесем Бяляцкім ці ягонаю выявай, а таксама словамі віншавання і падтрымання праваабаронцу. Ірына Дарафейчук, Белсат. У Нью-Йорку працягвае працу 79-я сесія Генеральнай асамблеі ААН. Гучыць на ёй і пытанне Беларусі, перадусім дзякуючы дэмакратычным сілам на чале са Святланаю Ціханаўскаю. Прадстаўнікі рэжыму таксама прысутнічаюць. З чым у Нью-Йорк прыехалі абедзве беларускія дэлегацыі, даведваўся Уладзіслаў Корсак. Без вольнай дэмакратычнай Беларусі будзе існаваць сталая пагроза нашай суседняй Украіне, а таксама і заходнім краінам. Калі свабода пад пагрозай у адной краіне, яна пад пагрозай усюды. Гэта адзін з асноўных тэзісаў Святланы Ціханаўскай падчас выступаў у межах Генеральнай асамблеі ААН. Дэлегацыя дэмакратычных сілаў працягвае працу на сусветным форуме. В першую чаргу гэта пытанне палітвязняў, шляхі іх вызвалення. Шмат з размоваў не публічныя, таму што тэма далікатная і сенсітыўная. Другая важная тэма гэта размовы па ўкраіне, мірныя перамовы па ўкраіне. Нам важна ўключыць Беларусь у гэтыя перамовы, каб беларускія інтарэсы былі забяспечаны. Абраная прэзідэнтка заклікае дэмакратычныя краіны да паслядоўнасці, трымацца разам у барацьбе за агульначалавечыя каштоўнасці і не саступаць дыктатарам, якія будуюць альянсы ды вучацца адзін у аднаго. Акурат прагучалі заклікі да таго, каб структуры ААН, супрацоўнікі ААН, якія ўсе дагэтуль ёсць у Беларусі, працуюць з афіцыйным Менскам, каб яны не закрывалі вочы на праблему палітвязняў, а наадварот, каб яе ўздымалі, каб займаліся гэтым унутры Беларусі, каб, магчыма, змагаліся за тое, каб атрымаць магчымасць спрачацца з палітвязнямі. У межах Генеральнай асамблеі ААН Святлана Ціханаўская ўзяла ўдзел у шэрагу падзеяў, сярод якіх форум глобальнай будучыні і глобальная ініцыятыва Клінтона. Сустрэлася з шэрагам заходніх палітыкаў. Сярод іх міністры замежных справаў Нідерландаў і Канады, сенатары і прадстаўнікі дзяржаўнага дэпартаменту ЗША, а таксама кіраўнік дыпламатыі Еўразвязу Жозеп Борель. Працаваць у ААН складана, это вялікая праца, але мы, ў прынцыпе, ўжо збудавалі з грамадзянскай супольнасцю, нашымі праваабаронцамі прысутнасць у асноўных інстытуцыях ААН, і цяпер самае важнае гэтую прысутнасць, гэтыя кантакты ператварыць у дзеянне. Мы не чакаем вынікаў сёння-заўтра, але яно будзе мець такі адтэрмінаваны, але важны эфект. У сваю чаргу рэжым Лукашэнкі на Генасамблеі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў рэпрэзентуе міністр замежных справаў Максім Ражанкоў. Паводле Белполу, галоўнае ягонае заданне паспрабаваць перагарнуць старонку ў стасунках найперш з заходнімі краінамі. Основными темами, как таковыми, станут это мигрантский кризис на границах Беларуси и ЕС. Режим Лукашенко будет в очередной раз заявлять о том, что он никоим образом не причастен к этому, что он никакого отношения не имеет вообще к этому кризису и так далее. Следующей темой будет ограничение движений и закрытие пограничных пунктов пропуска. Режим Лукашенко всеми силами пытается избежать международной изоляции. Ну и третьим вопросом будут санкции международные, их стойкое негативное влияние на экономику Республики Беларусь. Між тым, рэакцыя прапаганды рэжыму на ўдзел сваёй дэлегацыі незвычайна сціплая. Пакуль у асноўным ретранслююцца наратывы з расійскіх выступаў на Генасамблеі. Мы бачым, як сапраўды не атрымоўваецца ў Менске класна перахопліваць ініцыятыву. Наадварот, мы бачым, што на такіх пляцоўках, як Генасамблея ААН, усё часцей гучаць альтэрнатыўныя галасы, галасы дэмакратычнай Беларусі. І гэта проста паказвае, чыя дыпламатыя тут эфектыўней тэхнічна працуе. Яшчэ адна прычына пасіўнасці прапаганды можа быць у спадзеве на эфектыўнасць кулуарных сустрэчаў. Они предпримут попытку, по нашей информации, провести закрытую встречу с Гутерришем, это генеральный секретарь ООН, но мы думаем, что все будет очень сложно в этом плане, и они не достигнут своей цели. Потому что для того, чтобы стать нормальной страной, чтобы вы были рукопожатными, надо изменить режим в стране и начать действовать в соответствии с законом, как государственным, так и международным. Пакуль жа з прадстаўнікоў рэжыму публічна адзначылася толькі сталая прадстаўніца Беларусі пры аддзяленні ААН Ларыса Бельская. Ейны асноўны тэзіс – Менск гатовы адбіваць вонкавыя спробы ўмяшацца ў прэзідэнцкія выбары з 2025 года. Уладзіслаў Корсак, Белсат.
Президент Украины Владимир Зеленский просоўвае свой план перамогі. Еўрапейскія міністры выказваюцца пра Расію, параўноўваючы яе з нямецчыною 30-х-40-х гадоў мінулага стагоддзя. А турэцкі прэзідэнт заяўляе пра смерць ААН. Якія міжнародныя тэмы ўздымае 79-я Генеральная асамблея Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, апавядзе Антон Бяздольны. Расія плануе ўдарыць па 3 украінскіх атамных электрастанцыях. Пра гэта заявіў Владимир Зеленскі падчас пашыранага паседжання Рады бяспекі ААН, прысвечанага падтрыманню міру і бяспекі ва ўкраіне. Украіна мае доказы такіх планаў. У прамове украінскі лідар згадаў нядаўнія ўдары па жылых дамах і цывільных прадпрыемствах у Харкаве. На думку Зеленскага, адзіная магчымасць спыніць забойствы – падтрымаць план перамогі, які ён прэзентаваў напярэдадні. Путин парушыў столькі міжнародных нормаў і правілаў, што на сваім не спыніцца. Расію можна толькі прымусіць да міру, а гэта менавіта тое, што трэба. Прымушэнне Расіі да міру як адзінага агрэсара ў гэтай вайне, адзінага парушальніка статуту ААН. Іншыя ўдзельнікі Рады бяспекі не толькі падтрымалі пазіцыю Украіны, але і выступілі з даволі рэзкімі заявамі ў бок краіны-агрэсаркі. Россия спрабуе вернуць наш свет у мінулае, у свет імперыялізму, у свет сілай змененых межаў. Міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі нагадаў Расіі пра супрацу Савецкага Саюзу з нацысцкаю Нямецчынаю, паказаўшы пры гэтым фота супольнага параду Чырвонай арміі і вермахту ў Берасці. З дзеяннямі нацыстаў у часе Другой сусветнай польскі міністр параўнаў выкраданне ўкраінскіх дзяцей і выпраўленне іх у фільтрацыйныя лагеры на перавыхаванне, што адбываецца ў тым ліку на тэрыторыі Беларусі пры суўдзеле лукашэнкаўскага рэжыму. Чым дзеянні Расіі адрозніваюцца ад злачынстваў нацыстаў супраць дзяцей? Колькі чыноўнікаў усынавілі скрадзеных украінскіх дзяцей і калі гэтых дзяцей вернуць? Ці ведаеце вы, што крадзеж дзяцей у іншай краіны прыраўноўваецца да генацыду, што нядаўна пацвердзіла парламенцкая асамблея Рады Еўропы? Пра неабходнасць працягваць падтрымліваць Украіну гаварыў з трыбуны ААН шмат хто з сусветных лідараў. У сваім апошнім выступе на Генеральнай асамблеі ў якасці прэзідэнта ЗША да гэтага заклікаў і Джо Байден. У другой частцы выступу Байден закрануў эскалацыю сітуацыі на Блізкім Усходзе, дзе Ізраіль і Ліван пачалі абменьвацца ракетнымі ўдарамі. Амерыканскі прэзідэнт асудзіў тэрарыстычныя групоўкі Хамас і Хізбула ды іх леташнюю атаку на Ізраіль, але заклікаў усе бакі сесці за стол перамоваў. Я вылучыў разам з Катарам і Егіптам пагадненне аб спыненні агню і вызваленні закладнікаў. Яго ўхвалілі ААН і Рада бяспекі. Настаў час бакам канчаткова ўзгадніць умовы. Верніце закладнікаў дадому і запэўніце бяспеку Ізраілю ды Газе без кантролю Хамасу. Палегчыць пакуты ў Газе і спыніць гэтую вайну. Атаку на Ліван і працяг аперацыі на тэрыторыі Палестыны падчас выступу ў ААН асудзіў турэцкі прэзідэнт Раджэп Таіп Эрдаган. Ён параўнаў ізраільскага прэм'ер-міністра Беньяміна Нетаньягу з Гітлерам, але вінаватай у сітуацыі назваў яшчэ і ААН. У Газе гінуць не толькі дзеці. У той жа час памірае сістэма Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў, памірае праўда, паміраюць каштоўнасці, якія Захад сцвярджае, што абараняе. Неабходнасць рэфармаваць Арганізацыю Аб'яднаных Нацыяў была адной з асноўных тэмаў 79-й Генасамблеі. 22 верасня зацвердзілі план рэформаў ААН. Прыняцце яго спрабавала перашкодзіць Расія, якую чакана падтрымала і Беларусь. Антон Бяздольны, Белсат. Нямецкага бізнесоўца і дэпутата Йорга Дорнау, які выкарыстоўвае працу палітычных вязняў на сваіх плантацыях цыбулі каля Ліды, могуць прыцягнуць да адказнасці. Юрыст з Нямецчыны Фердынанд Мюллер падаў заяву, каб распачаць супраць палітыка крымінальную справу. Падставаю сталася публікацыя выдання «Рэформ.Ньюс». Напярэдадні журналісты апавялі, што прадпрыемства «Цыбулька Бел», якое належыць Йоргу Дорнау, падпісала дамову з Лідскім цэнтрам ізаляцыі правапарушальнікаў. Адзін з былых вязняў на умовах ананімнасці расказаў журналістам, што праца на плантацыях не была прымусовую, палітвязням плацілі заробак, але толькі паводле пастановы брыгадзіра. Цыбулю перабіралі для гандлёвай сеткі «Еўраопт».
У сваім допісе Фердынанд Мюллер адзначыў, калі гэтую інфармацыю удасца пацвердзіць, то варта казаць пра эксплуатацыю асобаў у цяжкой сітуацыі. Адрэагаваць на выкарыстанне працы палітвязняў кампанія Йорга Дорнау заклікалі і беларускія дэмакратычныя сілы. Прынамсі, з такой просьбой да Бундестагу звярнуўся дарадца Святланы Ціханаўскай у парламенцкай супрацы і канстытуцыйнай рэформе Анатоль Лябедзька. Пришел отказ от Кнута Абрахама, одного из лидеров депутатской группы «За демократичную Беларусь», одного из самых уплывовых депутатов Бундестага от фракции ХДС. И он подякувал за то, что мы дослали эту информацию, и он сказал, что это вельми хвалюючае пытанне, яны абавязкова будуць рэагаваць. Пакуль формы гэтага рэагавання ён не апісаў, але я не сумняваюся, што гэта будзе прынята да разгляду, як мінімум гэтаму будзе прыдадзены, ну так скажам, агульнанямецкая увага. Будаўніцтва – першая галіна беларускай эканомікі ў тэмпах росту заробкаў. Адукацыя і спорт зноўку ў хвасце. Пасля 6 месяцаў росту сярэдняга заробку, гэтак сведчыць Белстат, адбылося падзенне ў жніўні на 14 рублёў. Ад чаго залежаць нашыя даходы, высвятляла Юлія Цяльпук. Будуюць і рамантуюць сёлета больш, чымся летась. За 8 месяцаў амаль на 10% вырас аб'ём падрадных працаў у будаўнічай галіне. Ад справаздачыўся віцэ-прэм'ер Анатоль Сівак. Номинально начисленная среднемесячная заработная плата работников по организациям с видом деятельности строительства за январь-июль этого года составила 2500 рублей и превысила средний республиканский уровень на 14,1%. Кадраў на аб'ектах будоўлі не стае. Працадаўцы вымушаныя падымаць заработныя платы. У выніку даходы работнікаў растуць хутчэй, чымся вытворчасць працы. Згодна са статыстыкаю Белстату, у жніўні будаўніцтва заняло 3-й радок у рэйтынгу заробкавых лідараў краіны. Пасля фінансаў і страхавання, дзе зарабляюць у сярэднім 3300 рублёў на месяц, і галіны IT з сярэднім заробкам 5400. А найменш зарабляюць у адміністрацыйных паслугах, творчасці, спорце і забавах, а таксама ў адукацыі. Хоць з 1 верасня дзяржава дадала ад 15 до 22% да акладаў настаўнікаў і педагогаў. Калі раней мы назіралі заробкі, напрыклад, у адукацыі, розніца з эканомікай была амаль 30%, то зараз яна перабольшвае 35%. І таму вось такім з такіх ненатуральных чыннікаў дзяржава вымушана падтрымліваць дадаткова бюджэтнікаў і падымаць ім заробкі. Без развязання сітуацыі з адтокам кадраў з эканомікі праблема будзе паглыбляцца. Змагаючыся за работнікаў, працадаўцы надалей будуць падымаць заробкавую планку. Таму гэтым разам заробкі наперад штурхае не будучая электаральная кампанія, а наступствы мінулых выбараў, мяркуе Александр Кнырович. Вось такі ненатуральны рост прыводзіць да перагрэву эканомікі, і таму мы хутчэй павінны лічыць месяцы, у якіх адбудзецца нейкі такі эканамічны ўзрыў. Я не ведаю, зараз не магу прадказаць, якога ён будзе кшталту, што мы пабачым зверх інфляцыю ці нейкія прыжкі курса. Нават у напампаваным выглядзе даходы беларусаў нізкія ў параўнанні з краінамі СНД. Сярэдні заробак у Армении $600, у Казахстане $579 и $553 у России. Белорусы зарабляют у среднем $517. При этом нас обогнала Армения. Там нет нефти, там нет айтишных кластеров, там нет военного оборонзаказа. Там чуть-чуть помогают нам обойти санкции, но явно не это причина благополучия. Просто все потихоньку растут. У неафіцыйным рэйтынгу сербскага сервісу Намбею, які паказаў звесткі з 97 краінаў, Беларусь займае 70-й радок паміж Іракам і Эквадорам. Юлія Цяльпук, Белсат. У беларускім футболе працягваюцца спрэчкі вакол столі заробкаў. Уведзенае летась абмежаванне на выплаты для гульцоў і трэнерскага штабу мелася дапамагчы клубам падтрымліваць фінансавую стабільнасць. Але з таго часу футбольная супольнасць усцяж абмяркоўвае, ці патрэбная столь заробкаў. За яе адмену выказаўся нават старшыня АБФФ Мікалай Шарснёў. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Збалансаваць бюджэты клубаў і перадухіліць празмерныя выдаткі. З такой мэтай у беларускім футболе ўвялі столь заробкаў. Але ці спрацавала гэткая захада?
Гэта ідзе як бы зараз реально на шкоду, тому что за вось такія грошы, якія плацяць зараз у беларускім чэмпіянаце, у прынцыпе запрасіць нармальных моцных гульцоў вельмі складана, а перспектыўных гульцоў амаль немагчыма ўтрымаць. Прыхільнікі столі заробкаў сцвярджаюць, што яна дапамагла некаторым камандам захаваць фінансавую стабільнасць, асабліва ва ўмовах эканамічных цяжкасцяў. Никто не должен получать никаких шальных денег. В противном случае вы будете все лишены льгот. Клубы на своих чиновников и прочих приближенных должны зарабатывать деньги сами. Апроч таго, Лукашенко адпраўляў сваіх спартовых функцыянераў прасіць грошы ў спонсараў. Чаму ж не атрымалася? Няма рэкламнага рынку ў Беларусі, вось чым праблема. То бок футбол, у прынцыпе, гэта ж частка і спорт увогуле, і спартыўны маркетинг гэта частка проста рэкламнага рынку. Калі як бы няма рэкламнага рынку, калі няма такой вялікай колькасці інвестараў, напрыклад, альбо брэндаў, якія прасоўваюць там як бы, да, сваю нейкую гандлёвую марку, то натуральна яны не будуць укладацца ў спорт як у нейкую рэкламную пляцоўку. Як вынік, клубы з амбіцыямі на міжнароднай арэне не могуць прыцягваць высокакласных гульцоў, бо іх фінансавыя магчымасці абмежаваныя. Потолок зарплаты не дает никакого развития. Это однозначно, и все прекрасно это понимают. Можно найти более эффективные способы для того, чтобы зарплата соответствовала качеству игрока, мастерству игрока, ну и так далее. Кіраўнік Беларускай федэрацыі футболу Мікалай Шарстнёў у інтэрв'ю тэлеканалу «Беларусь-5» зазначыў, што не ў іхнай кампетэнцыі змяніць сітуацыю, бо асацыяцыя ўсяго толькі грамадская арганізацыя. У нас, как только там какие-то принимать решения, у нас Федерация футбола общественная организация, а как какие-то серьезные политические вопросы, так сразу же какие-то рычаги находятся. Поэтому то, что они там говорят между собой, Шерстнёв и Ковальчук, это вообще можно не слушать. Паводле ініцыятывы Белпол урад сёлета ўжо знізіў заробкі ў футболе. Максімальная заработная плата гульца складае амаль 5000 рублёў. Футбалісты нацыянальнай зборнай цяпер змогуць разлічваць максімум на 15 000. Столь заробку галоўнага трэнера не дацягвае да 10. Адміністратары, масажысты, дактары ды іншыя працаўнікі клубаў атрымаюць не больш за 3200 рублёў. На данном этапе, во-первых, их деньги-то неоткуда и брать, по сути дела. Они же урезают с целью сохранить какие-то финансовые моменты, денег-то нет в государстве. Да и зачем каким-то футболистам платить, если они и так будут играть за $1000 там, за миску супа. Наши футболисты будут играть за миску супа, это же очевидно. Пытанне захаваць і скасаваць столь заробка ў беларускім футболе застаецца адкрытым. Павел Олейнікаў, Валентин Василенко, Белсат. Дэпартамент дзяржаўнай бяспекі Літвы прызнаў ненадзейнай адну з найбуйнейшых кампаній Украіны – Гарсупасаўлес. Менавіта яна мелася друкаваць пашпарты Новай Беларусі. Таксама кампанія вырабляла літоўскія дакументы. МУС Літвы паведаміў, што разарваў з Гарсупасаўлес кантракт на наданне паслуг. Сёлета ў траўні беларускі расследавальніцкі цэнтр павёў пра сувязь літоўскай кампаніі з фірмаю GP Голографік і беларускім бізнесоўцам Віктарам Шаўцовым. Яго называюць адным з гаманцоў Лукашэнкі. Магчымыя сувязі Гарсупасаўлес з рэжымам у Менску абазначылі ў сваім расследаванні і літоўскія журналісты. Творы беларускіх мастакоў, дызайнераў і музыкаў за данаты. Фонд «Байсол» распачаў акцыю. Усе, хто робіць ахвяраванне на палітычных вязняў, могуць браць удзел у разыгранні такіх каштоўных прызоў. Шмат людзей, якія до нас звяртаюцца па дапамогу, не могуць быць публічнымі праз розныя прычыны. У першую чаргу гэта тычыцца сем'яў палітзняволеных. Мы не можам пісаць пра іх гісторыі. Такія сем'і атрымліваюць разавую дапамогу, якую мы збіраем праз наш агульны збор. І вось якраз такі для таго, каб прыцягнуць больш падпісантаў на наш агульны збор і мець магчымасць планаваць нашу будучыню, якім чынам мы будзем дапамагаць і колькі грошай у нас на гэта будзе, мы вырашылі зрабіць такую акцыю-кампанію, якая зможа распавесці больш людзям пра непублічныя гісторыі, у якіх мы таксама удзельнічаем. І вырашылі прыцягнуць увагу, дзякуючы дапамозе і удзелу нашых беларускіх мастакоў і музыкаў.
Прынамсі тыя, хто падпішацца на агульны збор да 6 кастрычніка уключна, здолеюць узяць удзел у разыгранні плакатаў ад мастака і дызайнера Уладзіміра Цэслера. Таксама сярод прызоў працы мастакоў Вольгі Якубоўскай і Максіма Осіпава, кружэлка «Беларусь Outside Sound System» ад дыджэя Папы Бо і альбом «Дуднік» гурта «Літы Таляр». Чарговы крок да культу асобы Лукашэнкі. Праўладная федэрацыя прафсаюзаў падвяла вынікі конкурсу малюнкаў пад назваю «Мой прэзідэнт самы». На хакейным полі і падчас сячэння дроваў Лукашэнку паказалі ў розных вобразах. А ў подпісах да малюнкаў фігуравалі выразы «самы добры», «самы дружалюбны» і нават «самы дальнабачны». Агулам у конкурсе ўзялі ўдзел больш за 150 дзяцей і падлеткаў. Это было предсказуемо, что идет такой возврат к советским временам, причем не самым лучшим. Берется оттуда, из тех времен, не самые лучшие традиции. Как идет восстановление культа личности. Вместо чего? Да, вместо понимания или введения таких категорий, как демократия, как возможность участия в самоуправлении, в школьном самоуправлении. То есть обычно логический вопрос такой возникает внутри, и среди педагогов, и среди учащихся. Хорошо, если не президент, то тогда как? То тогда кто? Да? И вот по содержанию вот на эти вещи практически не получают ответа. Навошта і якія наратывы рэжыму Лукашэнкі прапагандыст Юрый Васкрасенскі трансляваў у інтэрв'ю выданню «Зеркала». Пры гэтым мой калега Віталь Бабін пагутарыў з былым чыноўнікам Арцёмам Бруханам у праграме «Белсад Зум». Глядзіце ўжо праз момант. Я ж развітваюся са спадарствам і зычу добрага вечара.